Одна ў лесе трохгадовую дзяўчынку ў лясным масіве ля вёскі Каропчыцы знайшоў грыбнік і паведаміў аб гэтым у міліцыю. Дзяўчынка была без дарослых. Адзінае, што яна змагла расказаць праваахоўцам, гэта тое, што яе завуць Наста, назвала яна таксама і імёны сваіх бацькоў. 18 сентября вблизи деревни Коробчицы грибник нашел девочку, которая на вид 3 года. Со слов девочки, ее зовут Настя, а ее родители Елена и Михаил. Літаральна праз некалькі гадзін, як па вобласці была абвешчана інфармацыя аб пошуку бацькоў, знайшлася маці страчанай дзяўчынкі. Як высветлілася, з самага ранку бацькі з кампаніяй адпачывалі на прыродзе і выпівалі спіртное. Маленькая Наста засталася без належнага догляду дарослых і пайшла ў лес. Міліцыя працягвае праводзіць праверку, падключыліся і органы апекі. На дадзены момант дзяўчынка знаходзіцца ў сацыяльна-педагагічным цэнтры горада Гродна.